I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Вы не уявляеце, што вас сёння чакае. Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Як я зразумеў, пасля топа Gravity Falls вам спадабаўся такі фармат, калі я здымаю самога сябе, таму, верагодна, я буду рабіць так часцей. А сёння, мае даражэнькія, я падрыхтаваў для вас нешта па-сапраўднаму унікальнае. Верагодна, такога вы яшчэ ніколі не бачылі. Гэты фільм у нас вельмі непапулярны. Я нават не знайшоў ніякіх рускамоўных, ці тым болей беларускамоўных аглядаў на яго. Таму я і вырашыў вас з ім пазнаёміць. Верагодна, у гэтым сэнсе нават буду першы. Але перад тым, як пачаць, я мушу вас папярэдзіць. Гэта, верагодна, найгоршы фільм у гісторыі кіно. То бок, часам вы проста можаце не верыць у тое, што адбываецца на экране, але будьце ўпэўненыя, тут усё ўсур'ёз. І глядзець яго гэта адно, а аглядаць... Карацей, проста падрыхтуйцеся, бо мы з вамі адчыняем дзверы ў сусвет фільму «Пакой». І, дарэчы, гэты фільм з разраду дакладна не для дзяцей. І не толькі з эратычных сцэн. Паверце, гэта не для маладых розумаў. Дарэчы, віншую тых, хто хацеў, каб я вярнуўся да аглядаў старых фільмаў, бо гэты фільм якраз быў зроблены ў далёкім 2003-м? Боже, да дастаткова паскорыць і дадаць адпаведную музыку, і гэта будзе выглядаць як сябры 94-га. І як вы не маглі не заўважыць, у тытрах яскрава дамінуе адно і тое ж імя – Томі Вайзо. Яно, верагодна, вам запомніцца надоўга, бо менавіта ён творца ўсяго таго, што мы зараз з вамі пабачым. Ён з'яўляецца рэжысёрам, сцэнарыстам і нават прадзюсерам. А, як жа мог забыць? Ён тут грае галоўную ролю. Hi, babe. Карацей, каб крыху ўвесці вас у курс справы і патлумачыць, пра што гэты фільм, гэта драма. Джоні вельмі кахае сваю будучую жонку Лізу. Яна чамусьці яго раскохвае і хоча завязаць інтрыжку з яго лепшым сябрам Маркам. А што будзе далей, мы даведаемся ў фільме. І так, менавіта гэты акцёр будзе граць галоўную ролю на працягу ўсяго фільма. Гэта не жарт. А пачынаецца ўсё з таго, што Джоні купляе Лізе вельмі дарагую чырвоную сукенку, таму што... Anything for my princess. Аднак у гэты час да іх вырашыў завітаць Дэні, які, відаць, з'яўляецца іх сынам. Oh, hi, Danny. I'm going to take a nap. Can I go upstairs too? Denny, I think I'm gonna join him. Я, конечно, не эксперт, але ці аднаму мне здаецца, што з яго смехам нешта крыху не так. Карацей, наша пара падымаецца наверх, каб заняцца дарослымі рэчамі, кіданнем падушкі, але раптам... Danny, do you have something else to do? I just like to watch you guys. Не, гэта ў парадку. Все дзеці любяць назіраць, якіх бацькі займаюцца сексам, правда ж? Danny, two's great, but three's a crowd. I get it. You guys want to be alone. That's the idea. Ну і пасля таго, як наш маленькі аклапочаны вычварэнец сыходзіць, пачынаецца тое, што я, як вы цудоўна ведаеце, люблю ў фільмах больш за ўсё – сцэна сексу. Шчыра кажучы, гэта сцэна доўжыцца досыць доўга, і я не ведаю навошта. Напэўна, проста ніхто не хацеў скарачаць гэты геніяльны саундтрэк, таму сцэну зрабілі такой жа працягласцю, як і сама песня. Ну і карацей, пасля гэтага... Пачакайце, што тут адбываецца? Ён што, дзёбее жывот? Это што, нейкі новы від сексу? Это жывотны секс? Пупковы секс? Што тут адбываецца? Ладно, прапусцім гэты... Ох, гэта было зусім не абавязкова. Вось, вы, напэўна, зараз падумалі, што гэта адзін з тых момантаў, калі аўтары паказваюць сваё сапраўднае стаўленне да гледачоў. Але не, проста Томі Вайзо натхняўся асноўным інстынктам, калі ствараў гэты фільм. На наступны дзень да Лізы прыходзіць яе маці, і паміж імі адбываецца шчыры дыялог. What's wrong? Tell me. I'm not feeling good today. Why not? I don't love him anymore. Why don't you love him anymore? Tell me. He's so boring. Гэта варты аргумент. Насамрэч, калі прыслухацца да іх дыялогу, то гэта можа нагадаць нейкія трэніровачныя відэа з курсаў ангельскай мовы. He's a wonderful man, and he loves you very much. And his position is very secure.
Мама спрабуе даць зразумець Лізе, што Джоні ёй патрэбны, аднак пасля размовы з ёй Ліза вырашае пазваніць свайму сябру Марку. Вось яму. All right, what do you want to talk about? She's a stupid bitch. She wants to control my life. Вау, это даволі груба. Не, ну, магчыма, яе мама сапраўды не вельмі добры чалавек, але нават Люк свайго тату так не называў, хаця той знішчаў цэлыя планеты. Ліза запрашае Марка да сябе і... Johnny's my best friend. Ну, у прынцыпе, гэта павінна было адбыцца. Крацей яны ідуць у спальню і пачынаецца яшчэ адна сцэна сексу. Цяпер, праўда, пад іншую шэдэўральную песню. Why did you do this to me? Томак, ты не виноваты? Яна тебе смалцала? Что? Why? Johnny's my best friend. Так, гэта мы ўжо чулі. Карацей кажучы, Ліза і Марк вырашаюць трымаць усё ў сакрэце, а ў гэты час... Hi. Can I help you? Yeah, can I have a dozen red roses, please? Oh, hi, Johnny. I didn't know it was you. Here you go. That's me. How much is it? It'll be $18. Here you go. Keep the change. Hi, doggy. You're my favorite customer. Thanks a lot. Bye. Bye-bye. Стоп! Што тут адбываецца? Куды ўсе так спяшаюцца? Боже мой, гэта выглядае так, як быццам ім дазволілі паздымаць у гэтай краме пару хвілін, і трэба было хуценька сказаць усе рэплікі. Ды гучыць гэта так, як быццам іх потым проста Here перазапісалі. you go. That's me. How much is it? It'll be $18. Here you go. Keep the change. Hi, doggy. You're my favorite customer. Такое ўражанне, што гэта сцэна доўжылася секунд 10 ад сілы. Hey, Denny, how are you doing? I'm fine. You look beautiful today. Can I kiss you? Ты што з гэтым хлопцам не так? Што з гэтымі героямі не так? Што з гэтым фільмам не так? Thanks, honey. They're beautiful. Did you get your promotion? Nah. You didn't get it, did you? Это крыху дзіўна, бо слова «на» ў англійскай мове это тое ж самае, што і «не», і то бок ён ёй ужо адказаў, чаму яно зноў пытаецца. Насамрэч, мне історыя, што ён проста не ведаў, што слова «на» это тое ж самае, што і «не», бо ёсць чуткі, што Томі Вайзо не амерыканец, а ён паходзіць з польскага гораду Познань. Палякі, напэўна, павінны гэтым вельмі ганарыцца. You know what you need? You need a drink. I don't drink, you know that. Шчыра кажучы, ёсць іншыя чуткі, якія кажуць аб тым, што Томі Вайзо гэта іншапланецянін. І мне асабіста гэта больш верыцца, бо проста як можна іграць так ненатуральна. Ён як быццам проста ўвесь час думае, якія далей будуць рэплікі, хаця ён сам пісаў свой сцэнар. І як можна быць настолькі кепскім акцёрам, што ён нават не здольны нармальна пасмяяцца? You must be crazy, I can't drink this. You must be crazy, I can't watch this. If you love me, you'll drink this. Карацей, пара напіваецца, яны зноў займаюцца сексам. Так, трэцяя сцэна сексу ў фільме, якая па сутнасці паўтарае першую. Пачакайце, это те ж самыя кадры пупковага сексу. Ну, так, канешне. Далей адбываецца чарговы урок англійскай мовы. Everything goes wrong at once. Nobody wants to help me, and I'm dying. You're not dying, Mom. I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. Look, don't worry about it. Everything will be fine. Што? Не, рак груди. Подумаешь, с кем не бывае. Звычайная праблема. Не, вы просто разумееце, што это потым у фільме ніяк, абсалютна ніяк не абмяркоўваецца і не ўзгадваецца. Это просто прайшло і знікла рак грудзі у мамы. О, боже. Mom, he's not what you think he is. He didn't get his promotion, and he got drunk last night. And he hit me. Johnny doesn't drink. What are you talking about? He did last night. And I don't love him anymore. Здаецца, яна гэта ўжо казала. Далей наступае час увесці ў фільм пару рандомных персонажаў. Did you know that chocolate is the symbol of love? My mom always said life was like a box of chocolates.
Што? Я павінен гэта каментаваць? Гэта ж агляд? Што за халера адбываецца з яго тварам? Яна нават нічога не пачала рабіць. Што за акцёры яны бяруць, калі яны нават не могуць нармальна ператварыцца, што ім робіць мінет? Томі Вайзо сам па сабе жахлівы акцёр. Ён гэта паспеў даказаць яшчэ з першых сцэн фільму. Але чаму трэба абавязкова, каб іншыя акцёры былі кепскія? Гэта што, нейкі магніт бездарнасці? Hello? What are these characters doing here? Вы чытаеце мае думкі, спадарня. All that shopping wore me out. Hey, Lisa. Hey, Denny. Denny, this is my mom. Mom, this is Denny. How many people come in and out of this apartment every day? Гэта насамрэч добрае пытанне. Tell me, what does Denny do? Johnny wanted to adopt Denny. It's really a tragedy how many kids out there don't have parents. Так все ж таки Дэнни не з'яўляецца іх сынам. I just like to watch you guys. Все роўна дзіўна. Далей наступае сцэна на даху, дзе да Дэнни чапляецца мужик, у якога ён пазычаў грошы. Hey, Denny. Chris R., I've been looking for you. Yeah, sure you have. You have my money, right? Yeah, it's coming. It'll be here in a few minutes. You know what? I haven't got 5 fucking minutes! I'm gonna ask you again, Denny. Where's my money? Пасля некалькіх паўтораў адных і тых жа фраз прыбягаюць нашыя галоўныя героі і выратоўваюць Дэнни. Where's my fucking money, Denny? Let's take him to the police. Fucking dead! What did that man want from you? Nothing. Oh, that was not nothing. Tell me everything. You have no idea what kind of trouble you're in here, do you? I owe him some money. What kind of money? I owe him some money. What kind of money? Боже мой, у гэты трагічны момант мне сапраўды становіцца палюча. Палюча, таму што я гляджу, як яна спрабуе іграць. Look at me in the eyes and tell me the truth. We're your friends. I bought some drugs off of him. Things got mixed up. I didn't mean for this to happen. What kind of drugs do you take? It's nothing like that. What the hell is wrong with Та заткнись ты уже, боже мой, что з ёй не так? How much do you have to give him? This is not the way you make money. How much? Канешне, Томі Вайзо кепскі акцёр, ён грае жахліва, але у такія моманты я бы гатоў аддаць першае месца ёй. Are you okay, Denny? I'm okay. Are you okay? You know better, Denny. You almost got killed. I'm sorry. It won't happen again, I promise. Denny, you know that Johnny's like your father. And we're your friends. We're gonna help you. Што гэта было? Што адбываецца з яго тварам? Я гатоў падпісацца пад тэорыяй аб тым, што ён з іншай планеты. Гэта не можа быць чалавек, гэта проста іншапланецянін, які спрабуе іграць чалавечыя эмоцыі. Ну што з яго тварам не так? Яму што, так прыемна кранаць валасы Дэнни, ці што? Боже мой. Ладно, карацей, пасля гэтага вечарам Ліза тэлефануе Марку, каб сказаць чарговы раз, як яна яго любіць, а на наступны дзень... I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. I felt a great disturbance in the force, as if millions of voices suddenly cried out in terror and were suddenly silenced. I fear something terrible has happened. Я просто не разумею, чаму, калі яны здымалі гэты фільм, яму ніхто не сказаў, што адбываецца нешта не тое. Ну там жа бачылі людзі, што ён фіговы грае, альбо што іншыя фіговы граюць. Чаму ніхто не сказаў? Чаму ніхто яму не параіў? Я не разумею, што, як так атрымалася, што гэты фільм быў зняты? Oh, hey, Johnny, what's up? I have a problem with Lisa. She said that I hit her. What? Well, did you? No, it's not true. Don't even ask. Карацей, паміж Джонні і Маркам адбываецца шчырая размова, дзе можна пачуць такія мемавыя фразы, як гэта... What a story, Mark. Якую часта можна пабачыць у розных аглядах, у тым ліку бэдкамедзія, на якога я заўсёды так зацята спрабую скапіраваць. I'm so happy I have you as my best friend, and I love Lisa so much. Yeah, man. Yeah, you are very lucky. Well, maybe you should have a girl, Mark. Мне часам задаецца такое пытанне ў галаве, што робіць гэты фільм агідным у першую чаргу? Сцэнар?
акцёрская гра ці гэты жахлівы храмакей. Джонні пачынае разумець, што Марк нешта ад яго хавае, Марк сыходзіць і прыходзіць наш любімы Дэнні. Gotta tell you about something. Shoot, Danny. It's about Lisa. Go on. I think I'm in love with her. Danny, don't worry about that. Lisa loves you too, as a person, as a human being. What do you mean? You can love someone deep inside your heart, and there is nothing wrong with it. If a lot of people love each other, the world would be a better place to live. Lisa's your future wife. Danny, don't worry about it. You are part of our family, and we love you very much. Адчуваеце гэты акцэнт? Гэта не польскі акцэнт. Не. Гэта акцэнт не з гэтых месцаў. What about Elizabeth, huh? Сур'ёзна, мне часам здаецца, што іншапланетянін, які сидзіць у гэтым чалавечым целе, зараз проста выберэцца куды-нибудь праз рот. I love her. When I graduate from college, get a good job, I want to marry her and have kids with her. Ты толькі што сказаў, што ты любіш Лізу, ну што з тобой не так? Хаця пачакайце, Ліза і Элізабет, гэта хіба не адно і тое ж імя? Што, аб кім яны гавораць? Thanks for paying my tuition. You're very welcome, Danny, and keep in mind, if you have any problems, talk to me and I will help you. Awesome. Thanks, Johnny. Let's go eat, huh? Come on, let's go. Насамрэч можна бясконца чапляцца да кожнай яго рэплікі, нават да кожнага яго слова, да кожнага яго «ха». Это можа доўжыцца бясконца, я не буду так звяртаць на гэту увагу, прынамсі я пастараюся. Хаця гэта кідаецца ў вочы, гэта застрывае ў вас в галаве, гэта немагчыма забыць, але я пастараюся. Хаця проста каб агляд не быў занадта доўгі, ну яшчэ каб я не сышоў з глузду. Далей паміж Лізай і яе сяброўкай Мішэль адбываецца размова, дзе Ліза ўсё расказвае пра Марка, а Мішэль спрабуе яе вярнуць на шлях розуму. Lisa, remember what I told you. What's she talking about? Пачакайце. Чаму у яго фотаздымкі лыжак у рамках? Што гэта значыць? Што гэта значыць? Гэта выглядае, як быццам сцэнограф ужо на гэтым моманце забіў на фільм і проста пакінуў рамкі з тымі карцінкамі, з якімі яны прадаваліся ў краме. You shouldn't have any secrets from me. I'm your future husband. You sure about that? Maybe I'll change my mind. You must be kidding, aren't you? Такой была моя першая рэакцыя на гэты фільм. Look, I don't want to talk about it. I'm going to go upstairs and wash up and go to bed. How dare you talk to me like that? You should tell me everything. I can't talk right now. Why, Lisa? Why, Lisa? Please talk to me, please. You're part of my life. You are everything. I could not go on without you, Lisa. You're scaring me. You are lying. I never hit you. You are tearing me apart, Lisa. Гэта ж была сапраўдная спроба паказаць эмоцыі, сапраўдная спроба сыграць, толькі ні хрена не атрымалася. Why are you so hysterical? Do you understand life? Do you? Што, блин? Я просто не разумею, як гэта магчыма, як гэта працуе. Чым больш ты спрабуеш іграць, чым больш ты спрабуеш паказаць свае эмоцыі, тым горш у цябе это атрымоўваецца, тым горш ты выглядаеш на экране. Это просто унікальная з'ява, гэта унікальны чалавек, калі гэта, канешне, чалавек. Далей здагадайцеся, што? Канешне, а то ўжо 20 хвілін, як гэтага не было. Чарговая размова Лізы з яе мамай, дзе паўтараюцца адны і тыя ж фразы. I know, but Johnny is part of our family. Mom, I don't love Johnny anymore. Я так гэта ўжо казала. Не раз, не два. I had sex with someone else. You can't be serious. You don't understand. Who? Who is it? I don't want to talk about it. How can they say this about me? I don't believe it. I show them. I record everything. Ну і далей наступае вельмі доўгая і павольная з разраду нафіга яна патрэбна сцэна, дзе Джонні ўстаўляе дыктафон. Але я ведаю, як я зрабіць весялей. Карацей, далей з'яўляецца новы герой Пітер, з якім Джонні спрабуе падзяліцца сваімі клопатамі наконт Лізы. I have a serious problem with Lisa.
I don't think she's faithful to me. In fact, I know she isn't. Ведаеце, часам у гэтым фільме бываюць такія моманты, калі недарэчнасцяў, выклікаў рвоты бывае менш, чым звычайна, і тады ты так думаеш, што можа быць всё не так кепска, можа быць, а потым всё пачынаецца зноў. Потым всё пачынаецца так, як і было. Hey, are you running Beta Breakers this year? I am, sure. No, I'm not doing it this year. Chicken, Peter, you just a little chicken. Chip, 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 chip. Nobody calls me chicken. І падчас гэтай размовы Джоні расказвае ўсім пра тое, як ён першы раз сустрэўся з Лізай. She was sitting, drinking her coffee, and she was so beautiful. And I say hi to her. Ну, канешне, што ён яшчэ мог ёй сказаць? Вы заўважылі, як часта ён гаворыць эту фразу? Oh, hi. Oh, hi, Danny. Hi, babe. Hi, Mark. Hi, Danny. Oh, hi, Mike. Hi, Mark. Hi, Doggy. Калі бы Томі Вайзо быў галоўным Трэцім рэйхе. Oh, hi. Oh, hi. На наступны дзень яны ўсе апранаюць касцюмы, відаць таму, што будзе вяселле, але раптам вырашаюць пагуляць у футбол. У касцюмах. No, I don't think so. Please. No. Come on. No. Cheep, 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 cheep. No comment. Не, я не буду каментаваць гэта, не. Як аказалася, вяселля не было, а чаму яны сабраліся разам у смокінгах, застанецца для нас загадкай назаўжды. How was work today? Oh, pretty good. We got a new client at the bank. We'll make a lot of money. What client? I cannot tell you. It's confidential. Oh, come on. Why not? No, I can't. Anyway, how is your sex life? Гэта проста адгаворка ўсіх часоў. Запомніце, калі вы не хочаце гаварыць пра нейкую тэму, а ваш суразмоўца хоча, проста запытайцеся, як яго сексуальнае жыццё, і ўсё. Скажи, где тыя грошы, які мы адкладывалі на навучанне нашага сына? Дорогая, слухай, я зараз не магу табе сказаць. Што значыць не можаш? Ну, так не атрымоўваецца зараз, але ты не хвалюйся, всё будзе добра. А так ці іначай, як там у цябе сексуальнае жыццё? Што? What's going on here? А ты як думаеш? Look, come on, Johnny's my best friend. Ды ладно! І загадайцеся, што зараз будзе. 4-я сцэна сексу. Абажаю гэты фільм. Мне здаецца, Томі Вайзо мог бы здымаць порно, якое бы потым запаміналася ўсім надоўга. Альбо ён мог бы здымаць мыльныя оперы, бо па сутнасці весь гэты фільм это проста паўнаметражная мыльная опера, бо тут усе законы прысутнічаюць. Не хапае толькі яшчэ, каб у канцы нехта зацяжарыў альбо памёр. Пасля адбываецца чарговае, я не ведаю, ўжо збіўся з ліку, якая размова паміж Лізай і яе мамай, дзе паўтараецца адно і тое ж, толькі цяперашча Ліза кажа аб тым, што яна рыхтуе вечарыну-сюрпрыз на дзень народзінаў Джоні. Surprise, motherfucker! Ну і карацей, калі вечарына ў самым яе разгары, Ліза прапануе ўсім выйсці на вонак, каб падыхаць свежым паветрам, а сама ў гэты самы зручны і падыходзячы момант вырашае павесяліцца з Маркам. І хто бы мог падумаць, што можа здарыцца нешта падобнае. What's going on here? Why are you doing this? I love him. I don't believe it. You don't understand anything, man. Leave your stupid comments in your pocket. Стоп, пачакайце. Што за херня тут адбываецца? Хто гэты мужик? Ён прыйшоў проста з'явіўся ниадкуль і нам яго ніяк не прадставілі. Ён пачынае дакопвацца да Лізы і Марка. Што? Leave your stupid comments in your pocket. Ды ніхто так не кажа. Далей гэты, назовем яго Брюс Бэннер, спрабуе патлумачыць, што гэта кепска і ўсё тое, што мы ўжо чулі ад іншых герояў фільма. Hey, everybody! I have an announcement to make. We're expecting. Lisa, I have to talk to you. You have got to be honest with Johnny. I agree with that. Та хто ти, блін, такий? When is the baby due? There is no baby. What? Што? I told him that to make it interesting. Блін, гэта выглядае як сюжэтны твіст, які адразу ж зруйнавалі. It's gonna destroy our friendship, Lisa. I don't think Mark really loves you. I don't want to talk about it. Мы ведаем, што ты не хочаш гаварыць пра гэта. Ты сказала это ўжо больш, чым мільён разоў за весь фільм. Look, I don't want to talk about it. Look,
I don't want to talk about it. Well, whose baby is it? Is it mine? No, of course not. How can you be sure? Come on, Lisa. Just stop asking me stupid questions. Who the hell do you think you are? Just shut up! Боже мой, Томми Вайзог — это просто Квентин Тарантино со свету идиотских сценаров. Maybe I know more than you think I do, Mark. Shit, alright? Говно, добре? Что? What do you want from me, huh? Fight! All right. Okay, folks, everything is fine. Fight is over, folks. I'm sorry, Mark. Yeah, me too. Томак, як гэта працуе? Яна толькі што дала яму плевуху, яны толькі што сварыліся. Што тут адбываецца? Тут жа людзі вакол. О, а вось і Джонні. What are you doing? None of your business. You're my future wife. What are you doing, Lisa? Leave her alone, man. She doesn't want to talk to you. Since when do you give me orders? Because Lisa changed her mind about you. Huh. Wake up, man. What planet are you on? Get out my house. Round two. I'll bring him in. Stop it! I kill you, you bastard! You could kill me if you tried. You betrayed me. You're not good. You're just a chicken. Chip, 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 chip. That's some funny shit, huh? It's over! It's not over. Everybody betrayed me. I fed up with this world. Карацей, пакрыўджаны Джонні сыходзіць і пасля вечарыны хаваецца ў нейкім пакоі, дзе ж яшчэ яму хавацца, і ў гэты самы зручны і падыходзячы момант пакрыўджаная Ліза вырашае пазваніць Марку, каб дамовіцца з ім аб яшчэ адной сцэне сексу, бо ім здаецца, што 4 на 1 фільм гэта малавата. Who are you talking to? Nobody. We'll see about that. І цяпер, калі ў прынцыпе ўжо і так усё стала ясна, Джонні вырашае паслухаць дыктафон. We'll see about that. Там ён адразу пачынае слухаць апошнюю размову Лізы з Маркам, хаця па ідэі там павінны былі быць запісаны ўсе тэлефонныя размовы за гэты даволі доўгі час. You know, I love you very much. You're the sparkle of my life. I can't live without you. I love you. You little tramp. How could you do this to me? Ліза пакідае Джонні і пачынаецца нешта страшнае. Why, Lisa? Why? Боже мой. О, боже мой. І ён спрабуе зараз сыграць. Это тое, пра што я казаў. Калі ён спрабуе іграць, усё атрымоўваецца яшчэ горш, чым калі ён не іграе. Ну так, гэтак выглядаюць усе нармальныя людзі, калі яны злуюцца. Блін, ну сур'ёзна, гэта падобна на старыя фільмы пра Гадзілу, дзе чалавек у касцюме руйнуе вакол сябе макеты будынкаў. Ён дзяўбе яе сукенку. Ён што, дзяўбе яе сукенку? You tramp. We're dying. We're dying. It's over. God, forgive me. Everything will be all right. Good night, Johnny. Wake up, Johnny, come on! Is he dead? My God, Mark, is he dead?
Добрый дзень, з вами Ілья, і сёння я вырашыў дарабіць апошняе відэа Балуслава па яго перадсмяротнай просьбе. Тут не так і шмат засталося, але насамрэч зараз былі вельмі цяжкія часы для колагляду. У нас вось і не было якраз відэа менавіта таму, што я просто не ведаў, што рабіць, і літаральна пару дзён таму я знайшоў гэтую цыдулку і вырашыў скончыць агляд. Илья? Что за черт? Илья, ну как тебе? Это я, Богуслав. Богуш? Почекай, ты же помер. Так, я ў іншым свеце, але гэта зараз не важна. Мне трэба, каб ты нешта для мяне зрабіў. Не-не-не, постой. А як ты можешь со мной размаўляць? Это сила. Сила? Ты ж не джедай. Я ведаю, але зараз узровень сілы такі моцны, што я магу ёй карыстацца. Але гэта толькі пакуль 8 эпізод ідзе ў кінотэатрах. Калі яго перастануць паказваць, я не змагу больш выходзіць з табой на сувязь. Так, почекай, что тебе трэба? Я ось якраз дарабліваю твой агляд. Забудь про відэа, я тут усё перасэнсаваў і цяпер зусім па-іншаму гляджу на гэты фільм. Ты просто не можаш сабе уявіць, як моцна я памыляўся наконт яго. Дарэчы, я тут паспеў з Богом пагутарыць і здагадайся, які яго любімы фільм? Можа, «Житие Брайана» по Монти Пайтону? Не, «Покой». Ладно, слухай, мне тут рассказали, что есть способ, як вернуть меня до життя. Тебе трэба будзе набыць свечки, фотоздымки з лыжками ў рамках і поставить гэта ўсё ў кола. Што, блин? Дык просто зрабі гэта. Ну, добра. Усё готово. Гэта, конечно, крыху дзіўна выглядае, але... Цудоўна. Цяпер, ты памятаеш, як героі фільму танчылі як кураня і завывалі чип-чип-чип-чип-чип? Конечно, памятаю. Это же одна з самых смешных сцен. Дык вось, табе трэба станчыць такі танец. Что, блин? Я не хочу гэта танчыць. Чувак, гэта адна з галоўных умоў воскрешэння. Ты што, не хочаш вярнуць мяне да жыцця? А гэта, дарэчы, добрае пытанне. Ты здзекуешся? Ну ладно, слухай, ты только пообещай, что больше никогда не будешь робить это фейковые сыходы с Ютуба на нашем канале. Ну, может, разок? Не! Ладно, добра, я больше не буду. Добра. Як там это было? Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Так, атрымалася! Так, гэта добра, што атрымалася, але як гэта магчыма? Ох, ты яшчэ шмат чаго не ведаеш, але я потым табе раскажу. Спачатку мне трэба дарабіць агляд. Вау, як добра вярнуцца. Што ж, сябры, магчыма, гэта прагучыць вельмі дзіўна, асабліва пасля таго, што я нагаварыў у гэтым аглядзе, але «Пакой» — гэта шэдэўр. Яго проста трэба глядзець па-іншаму. Разумееце, ёсць процьма кепскіх і бяздарных фільмаў, якія глядзіш, крытыкуеш і забываеш. Але гэты фільм найлепшы з горшых. Калі глядзіш яго першы раз, ты не верыш, што такое магчыма. Калі глядзіш другі, ты разумееш, што гэта ідэальная камедыя. Глядзіш трэці і пачынаеш разумець, што ў гэтым фільме ёсць нешта асаблівае. Усе гэтыя сцэны, моманты, фразы, якімі прасякнуты ўвесь фільм ад пачатку да канца, яны настолькі недарэчныя, настолькі ненатуральныя, настолькі бездарныя, што вы проста нідзе больш такога не пабачыце. І ў гэтым і ёсць сэнс. Галоўнае не ўспрымаць гэта ўсур'ёз, і тады вы зразумееце, што гэты фільм дар, які быў дадзены людзям праз Томі Вайзо. Гэта фільм, які можна глядзець з сябрамі, з дзяўчынай, з жонкай. Калі вам кепскай вы ў дэпрэсіі, то ён падыме вам настрой. Яго можна глядзець, калі вы думаеце, што вы кепскі рэжысёр, акцёр ці сцэнарыст. «Пакой» заўсёды павысіць вашу самаацэнку, бо горш проста быць не можа. Каб зразумець гэта, мне прыйшлося прайсці праз вельмі доўгі шлях. Агляд, смерць, ускрашэнне. Але гэтае прасвятленне было вартае таго, і цяпер я спрабую данесці гэта да вас. Пакуль я там тусіў, я пераглядаў гэты фільм з Орсонам Уэллсам, і ён кожны раз скардзіцца на тое, што грамадзяніна Кейна ставіць на першае месца як лепшы фільм гісторыі і пры гэтым абсалютна ігнаруюць «Пакой». У Амерыцы нават ёсць кінатэатр, у якім перыядычна паказваюць гэты фільм. І людзі заўсёды бяруць з сабой лыжкі, каб кідацца імі кожны раз, калі яны з'яўляюцца на экране. Па гэтаму фільму нават зрабілі сваю камп'ютарную гульню. Ды і ўрэшце рэшт, гэта настолькі легендарная карціна, што Джеймс Франка ў гэтым годзе зарэжысіраваў мастацкі фільм «The Disaster Artist», які апавядае пра стварэнне пакою.
Oh, hi, Mark. But it doesn't work if you're looking at the camera. Калі вы хочаце, каб я зрабіў на гэты агляд, пішыце ў каментарах, і я з задавальненнем гэтым займуся. Я думаю, першую чаргу мы хочам пабачыць агляд на зорныя войны. Ой, блін. I was standing in the way of